Год тому у Киеве повстал Евромайдан. Сотни тысяч вышли на площадь. Это был отказ на Вильню, где президент Янукович отмовился подписать погоднение за развязом. После 3 месяцев змагання, больше чем сотни забитых, тысяч пораненых, авторитарный коррумпованный режим обрынувся. Чаму украинская революция мела поспех? Чаму беларускія плошчы не сталі Евромайданам? Колькі каштуе свабода ў 21 стагоддзі? Наколькі даўгі шлях да Европы? Гэтыя пытанні сёння я, Александр Лукашу, буду абмяркоўваць з калегамі Юрыем Дракахрустам, Валерам Каліновскім і калегам з украінскай службы радыё Свабода Ростиславам Хоціным. Чаму украінская рэвалюцыя перамагла? Калі ў Кіеве паўстаў Евромайдан на пачатку, ды і трохі пазней, здавалася, што хваля пратэстаў, як паднялася гэтакі сыдзе. У адрозненне ад Майдану, напрыклад, 2004 году, нават колькасць пратэстоўцаў на пачатку была не тая. Ды і да лідараў некаторых былі пытанні. Тым не менш, пратэсты сапраўды ператварыліся ў рэвалюцыю. Чаму ее не спынілі ані лютыя маразы, ані міліцэйскія ці там беркутаўскія дубінкі, шчыты і стрэлы? Чаму не спынілі нават шчодрыя эканамічныя абяцанні з боку Расіі? Вот, Ростислав, самое першае пытанне. Чаму це удалося, по-вашому? Ну, тому що було дуже сильне відчуття розчарування тим, що помаранчева революція 10 років тому назад не вдалася. Що той демократичний експеримент, він не був успішним. Це було перший мотив. Другий мотив був повернення до Європи. Українці – європейська нація, і було велике бажання прямувати, щоб країна прямувала до Європейського Союзу, до Європи, повернення в Європу, в європейську сім'ю народів, як кажуть українці. А Янукович цю дорогу ніби перекрив. Третій момент – було дуже велике незадоволення корумпованою олігархічною системою влади, яка на той час існувала, і корумпованістю української влади. Було також страшенний спротив моделі, яку нав'язувала Росія, підтримуючи фінансово-політично режим Януковича. І це також викликало спротив українців. Ну і головний момент, я все ж таки вважаю, що українці дуже свободолюбива нація, історично, традиційно. І це було прагнення Євромайдан, взагалі, який потім переріс уже в Великий Майдан, це було все ж таки прагнення до свободи. Ось падсумоўваючы то, што вы сказалі, першы пункт – это тое, што расчараванне урокамі 10-гадовай даўніны, тая рэвалюцыя не ўдалася. Другое – змаганне супраць карумпаванага рэжыма. Трэцяе – да Европы. Ну і на фоне агульнай свободолюбівасці, як вы сказалі, украінскага народа. Валер, вам не бачыцца тут супярэчнасць? Вось все ж таки тая рэвалюцыя 2004 года, той Майдан, все ж таки был паспяховы, все ж таки прыйшоў новы прэзідэнт. Наколькі этот фактор вам падаецца значным у тым, што украінцы зноў вырашылі паўтарыць гэта? Ну, Майдан 2004 года, ён быў паспяховым, і ён прынёс Украіне дадатковыя 5 гадоў еўрапейскага кіравання. Як бы там ні было, Віктор Ющенка стварыў спрыяльныя ўмовы для развіцця украінскай культуры, мовы, згадвання ахвяраў галадамору. Зусім памянялася свядомасць ва ўкраінцаў за гэты час. Потым, калі Янукович прыйшоў, дык гаварылі, вы тут 5 гадоў без нас раскашавалі, скажем, некаторыя. І потым, пасля таго раптоўнага рост карупцыі, гвалту, ціску, безумоўна, згадалі паспяховы Майдан 4 года і вырашылі людзі, што свабода будзе зноў дасягнутая мірна, бяскроўна. Калі б не было Майдану 4 года, я думаю, што людзі генетычна не падумалі, што нічого не атрымаецца. Тады атрымалася, гэтым разам атрымаецца. Але тое, што прыйшлося больш і больш ахвяраў, это наадварот толькі падштурхоўвала нацыю украінскую да руху наперад. І плюс у іх яшчэ быў кепскі прыклад Беларусі, якая ў мытным саюзе. Вы таксама думаеце, што беларускі прыклад? Мытны саюз быў альтэрнатывай, якая прапановалася украінцам замест Еўрапейскага саюзу. Яны не хацелі мытнага саюзу. Называлі яго мутным, таёжным і так далей. Прынамсі эліта, людзі, якія займаліся бізнесам, яны разумелі, што тыя грошы, якія прапановаў Пуцін, это пастка, каб пазбавіць Украіну Я думаю, то, что вы говорите, не мае распаўсюду на все слои грамадства і на все, скажем, прадстаўнікоў бізнеса, бо шмат у каго былі і іншыя, верагодна, нейкія інтарэсы. Юра, вось гэты аналіз, вот гэтыя 4 асноўныя пастулаты, на якіх
трымаецца перамога, як мяркуецца на шкалі. Наколькі вам яны падаюцца слушныя, в якім парадку вы бы іх паставілі? Ну, не ведаце слушныя, але я бы все ж таки заўважыў яшчэ два, на мой погляд, вельмі важных сацыялагічных, скажем так, сацыяльных чыннікі, якія прынцыпова адрознівалі Майдан ад, скажем, беларускіх плошчаў, ад расійскай балотнай. Па-першае, ўсё ж такі, скажем так, сацыяльны склад, сацыяльная падтрымка пратэсту. Вось я бачыў сацыялагічны аналіз складу той самай Нябеснай сотні, і там далёка не толькі студэнты, далёка не толькі інтэлігенцыя, далёка не толькі кіяўляне. Гэта, калі не пераважна, рабочыя, сяляне, жыхары мястэчак. І в этом сэнсе я кажу, в адрозненне і ад беларускага варыянту, і ад расійскага варыянту, дзе ўсё ж такі пратэст у асноўным грунтаваўся на, сталічным, як кажуць у Расіі, крэатыўным класе. Ва ўкраіне, можа, не ўся краіна, конечно, што мы потом убачылі ў Донбасе, але вельмі значныя слаі насельніцтва, у тым ліку і так званы просты народ, вот ён выйшаў на плошчу. Ён таксама быў незадаволены. Да, это не был, скажем так сказать, протест элиты, протест каких-то просунутых асяродкаў. Гэта был натуральный народный протест. Это один момент. И другой момент. Ведаеце, вот эта вот олигархичность Украины, яна як бы и проклён, але ў пэўным сэнсе и паратунак. Потому что во Украине, в адрозненне, скажем, от той же Беларуси, это не было таки образ, что вот есть народ и есть адзіны цельны ўладны бетон, дзе ўсе, так сказать, адзін за всех, все до одного. Які все до одного? Калі былыя міністры, дзейныя міністры фактычна ці наўпрост, ці ускосна удзельнічалі в этом, калі сапраўды багатыя людзі, і прычым не просто багатыя людзі, а якія уплываюць і на палітыку, яны былі на баку Майдана. В этом сэнсе той же Порошенко, как бы яркая особа, той же Коломойский, які потым стаў губернатором. В принципе, что там отсутничал, калі параўноўваць з Беларусі, вот этот бетонный монолит, дзеля того, что там была больш, скажем, эканамічнай свабоды. Ва Украине супярэчлівыя інтарэсы, і не было в этом сэнсе, люди могли выбирать нешта. Ведаеце, я бы сказал так, это свобода па змаўчанні, это сапраўды вынік олигархічнай сістэмы. Я не кажу, что это дэмакратыя ў заходнім сэнсе. Але альтэрнатыва, магчыма, вот тому, так сказать, олигархату украинскому, это поглядеть на поўнач Беларуси, там олигархов нема. Ростислав, вот как бы вы отказали на пытанне, калі пачалася вот эта праеўрапейская рэвалюцыя на Майдане, шмат назіральнікаў у Европе, у Беларусі, у России параўноўвалі яе з нечым з аксамітнымі рэвалюцыямі, якія былі 25 гадоў таму, якія мы недавно адзначалі юбілей. Але тыя рэвалюцыі прайшлі пераважна без гвалту. Тут больш за 100 забітых. В чым была прычына, што такая колькасць ахвяраў? Там теж не все так було. Згадаємо Румунію, наприклад, також була певна жертовність, тобто було багато жертв. З іншого боку, все ж таки недооцінили. Український варіант, він все ж таки варіант пошуку компромісу, домовляння між елітами. Український варіант побудови суспільства, згоден з Юрієм, що це низи приймають активну участь в цьому. Візьмемо, наприклад, було маса тисячі селянських бунтів в Україні в 30-х роках, які можна було залишити тільки голодомором. Шахтарі брали активну участь, коли Україна приймала до незалежності. Шахтарі фактично помогли розвалити Радянський Союз і вибудувати незалежну Україну. Тобто, в принципі, український варіант – це участь таки громадою. Це українські вони беруть, Як це тлумачить пролитую кров? Важко сказати. Очевидно... Чому стільки загиблих під час цієї революції? Це не був український, традиційний варіант. Все ж таки українці намагаються якось громадою знайти якийсь компроміс, консенсус. Очевидно, це просто, хтось каже, що влада просто боролася за свої гроші. Хтось вважав, що вона була під занадто сильним впливом режиму Януковича Росії, а Росія нав'язує свою силову модель вирішення всіх внутрішніх суперечок. Не стіл переговорів, польський варіант, круглий стіл, і ми домовляємося, еліти і контреліти, з залученням громадськості, а саме силою по максимуму до побєдного кінця. Відказність несе влада за те, що відбулося. Так, і це був, очевидно, прямий сценарій виконання російських порад, російський сценарій, перенесення його вирішення внутрішніх суперечок, нав'язуванням цієї російської моделі вирішення
рішення, тому що все ж таки жертв було справді дуже багато. І це було неочікувано. І коли пали перші жертви, було зрозуміло, що вже Україну не зупинити, що цьому режиму вже кінець. Рано чи пізно вже все. Утриматись силою, утриматись в Україні не можна. Перша кров означала, що влада буде змінена. Все. А суди і розбиральництви, хто віддавав загади, хто їх виконував, в Україні ще протягують. Многі з снайперів, з тих, хто воював на боку Беркута, уже і не в Україні, а з'їхали за її межі. Цей процес пошуку відказів не завершений. Але ось колеги Валери і Юри, те ж саме питання, не те ж саме питання, а інше питання трохи задати вам. От лічиться, що українці і білоруси географічно сусіді, політично діляць ту ж саму історію, як і за совєтським часом, гэтак і раней. Площі у Білорусі так само були. Так само в тяжких умовах. Валер, ви працювали на площі в 2005 році, були на площі в 2010. Чому білоруські площі, як би ви відказали, чому білоруські площі скончаються не так, як українські? Білоруські площі, якби, коли виходили, то виходили дзеля протесту, а не дзеля перамоги, так выглядае. Мы вышли, каб показаць яму, што мы не верым, што мы супраць, ну і завтра мы там, ці паслязаўтра разыдземся, не спадзяючыся на нейкі вынік. Нават калі ішлі да Дому ўраду ў 10-м годзе, то не ведалі, што з гэтым рабіць. А як гэта? Ну, самі лідары, ілюзіі. Людзі выйшлі, бо яны не былі гэтыя плошчы такія шматлікія, не такія былі матываваныя. Хаця просто ўнутраны такі душевны пратэст. Украінцы выходзілі, можа быць, таксама спачатку, мне здаецца, вот гэты Евромайдан, ну, не было надзеі. Але як бы ком нарастаў, кінулі тую снежку, ком нарастаў, круціўся, і прыйшло да перамогі, урэшце, мабыць, таму, што ўвесь народ падтрымаў, эліты падтрымалі. Цікава, што вы, Валер, нават не згадваеце феномен улады. То есть там улада даволі жорсткая аказалася. Янукович, она ужила силу. А в вашем анализе вы больше все ж таки спосылаетесь на поводзіны і матывацыю самих людей, их магчымыя народ рашаеш, як бы влада не была жорсткая. Юрий, з вашего пункту гледжання, в чым вот адрозненне беларускіх плошчаў ад украінскіх? Ну, вы ведаеце, вот я недавно рабіў перадачу якраз гадавіны Майдана, і там калега вот Ростислава з украінскай службы казаў, што ведаеце, я вот дагэтуль не разумею, чаму Янукович вось тады пры канцы лістапада брутальна ўжыў сілу, брутальна разагнаў маніфестацыю, якая ўжо фактычна разыходзілася. А я ему кажу, ведаеце, Дмитрий, вот вас в Украине здзіўляе, што ўлада ўжывае сілу. У Беларусі здзіўляе, калі ўлада гэтага не робіць. А калі ўлада гэта робіць, то это всем лічыцца абсолютно натуральным, абсолютно органічным. Да, то, што і чакалі. Але, ведаеце, я бы сказаў, што тут, магчыма, ёсць такая больш глыбокая, як бы сапраўды такая культурная некая подбіўка. Прычым я в дадзеным выпадку не расставляю, что называется, знаки, что добра, что кепска, але беларусы уладу паважаюць. Беларусы як бы за ўладай пакідаюць права на ўжыванне гвалту над сабой. А украінцы не. Як сказала мне одна моя знаёмая украінка, кажа, украінцы неньку любяць, а ўладу ненавідзяць. Любую. Ну, я не ведаю, ці погодиться со мною Ростислав. Після помаранчевої революції я розмовляв з групою, ви цитуєте українців, я процитую білорусів. Я в Лондоні розмовляв з групою білоруських журналістів після помаранчевої революції. Кажу, слухайте, дивіться, у нас була помаранчева революція, такі події, а що ж білоруси якось так сплять, сидять? Він каже, ну ви знаєте, українці, ви гаряча, ви південна, ви середземноморська нація, він сказав. Каже, а от ми білоруси, ми така північна Європа, ми нордична, ми спокійна нація. Тобто є, очевидно, якась відмінність між білоруським менталітетом і українським, але історично, в принципі, це дуже парадокс якийсь, що така система влади в Білорусі з української точки зору, бо Білорусь, вона ще більше в Європі географічно, історично вона не менше, якщо не більше прив'язана до Європи через Велике Князівство Литовське, через Польщу. Білоруси, вони не були під татаро-монгольським ігом, не мають
цього, а Україна все ж таки 120 років, ну Росія ще більше. Тобто, в принципі, традиція в Білорусі, в менталітеті, в генному коді білоруському європейськість закладена. Просто це більш спокійний, еволюційний, нордичний шлях, а не український от менавіта вот это питання, про яке ми справляємося, ми паспрабавалі задати мінакам на вулицях Менська і Бабруйська. Як яны вот думаць, беларусы больш за перамены ці за стабільнасць? Давайте паглядзім. Як вам падаецца беларусам, што сёння, чаго хочуць болей? Стабільнасці ці пераменаў? Вы знаете что? В связи с тем, что сейчас у нашей соседки Украины такая страшная беда, я думаю, что нужна стабильность, а не перемен. Беларусы яны памяркоўныя, таму і стабільнасць это тоже, як я бы сказал, як памяркоўнасць такая. Я полагаю, что больше стабильности. Наш народ знает, что такое перемены, радикальные перемены, которые были в 90-х годах после распада Советского Союза. Поэтому полагаю, что большей части населения все же нужна уверенность в завтрашнем дне. Вообще-то перемены нам нужны, потому что, опять-таки, посмотрев на Россию, Россия, конечно, гораздо дальше ушла нас в перестроечном плане, а мы все-таки заторможены, мне кажется, на много лет, на 10 точно. Перемены, конечно. В Беларуси нужно перемены делать, я считаю. Перамены заўсёды патрэбны, але ж калі яны не будуць ісці ў разрэз са стабільнасцю, бо калі у нас будуць нейкія перамены, якія змогуць пошатнуть, как сказать, сдвинуть с места. Зрушыць з месца. Зрушыць з месца нешта, да чаго мы вельмі прывычныя, то бок нейкі спакойны лад жыцця ці якія прывядуць да большых праблем, якія ёсць зараз, то гэта не патрэбна адназначна. Такія, як мы, такія маладыя, такія імпэтныя, мы ў меншасці. Але калі-небудзь мы будзем старэйшымі, нас будзе больш, мабыць, калі-небудзь. Тады мы ўжо будзем хацець чаго-небудзь новага. Але я лічу, што на дадзены момант усё ж такі мы больш хочам стабільнасці, каб быў мір, каб не было вайны. Стабільнасці, але ўсё-такі настаў час перамен. Зараз і гледзячы на сітуацыю у нашых бліжэйшых суседзяў, трэба ўлічваць тое, што не трэба зацягваць до такога стану. Да. Ну, чтобы стабильно было, какие нам перемены на сегодняшний день не очень так. Нормально. Я считаю нормально. Зарплату побольше чуть-чуть. На периферии, как в Рогачеве. Это нормально. Нет, стабильность, все хотят стабильности. Зачем нам перемены? Они ж неизвестно, какие будут. В данной ситуации с Украиной, мне кажется, за стабильность. Потому что все-таки, что творится в мире, и хочется... Мы сами по себе нация спокойная, и такая, скажем, чтобы нас сдвинуть, нужно не один десяток усилий сделать, поэтому... Я думаю, что все-таки за стабильность. Потому что мы аполитичный народ, на самом деле. Нас куда поведут, туда поведут. Так всегда было. К сожалению, правда. Ну, думаю, што раскід пытанняў нікога з вас не здзівіў, але вот, Юра, калі б я вас папрасіў адказаць на пытанне. Калі беларусы гавораць стабільнасць, што яны маюць на ўвазе? Яны маюць на ўвазе тыя, так бы мовіць, даброты, якія яны маюць, тое... Яны баяцца іх згубіць? За стабільнасцю страх? Стабільнасць, якая стаіць на страх страты? Безумоўна, бо ўсё ж такі, я бы сказаў так, што, ведаеце, як свабода, так і стабільнасць, это ўсё ж такі каштоўнасці. І в этом сэнсе, мне здаецца, нельга казаць, што людзі павінны быць за свабоду, людзі павінны быць за перамены. Ну, перамены гэта дорага. Перамены, як бы, няма гарантыяў, што перамены прывядуць да лепшага. Вы рассказываете зараз тэорыю. Все ж таки вот эти отказы, вы думаете, яны будуюцца стабільнасць, выбор, што перамены страшна? Ну, по меньшей мере можно сказать, что вот гэтае пытанне, ну, при всей яго нерэпрэзентатыўнасці, ну, яно по меньшей мере адлюстроўвае, чаму беларускія плошчы не маюць плёну. Валер, а калі людзі гавораць перамены, пра што, па-вашаму, яны гавораць, калі говорят, што трэба перамены і за перамены з тых, кого? Ну, яны хочуць новага ладу, новага жыцця. Вы заважце, тут моладзь гаварыла за перамены. Не толькі. Ну, амаль што моладзь. І калі хтось, і адзін чалавек, мне спадалася, сказаў пра стабільнасць, для того, каб была стабільнасць, патрэбныя перамены, бо можна давесці да таго стану, як у Киеве давялі.
Ростислав, вот вы бачили отказы на белорусских улицах. Калі бы это пытанне задали не в Киеве, а в нейкім невялікім мястэчку, 50 километров от Киева, мястэчка, город, як бы там люди отказали? Гэтаксама за перамены, за стабільнасць, як у Білорусі? Майдан, я нагадаю, це справді це був не проєкт лише киян, це був всеукраїнський проєкт. В всіх регіонах і соціально, і географічно це був спільна українська справа, це перше. Друге, я не думаю, що там була б така регіональна відмінність, там, чи виїхати за Київ, там уже всі проти Європи, чи проти революції, ні. Але все ж таки, зараз всі дивляться на Україну. Якщо Україна буде успішною, реформованою, гарна економіка, буде рухатись в Європу, це дасть гарну модель і для інших пострадянських республік, і в першу чергу, можливо, для наших сусідів, для Білорусі, буде те, щоб революція і жертви були недаром. Тому зараз дуже багато говорять про те, що вже потрібно займатися економічними реформами, вже потрібно реально робити широкі політичні, судові, економічні насамперед реформи, тому що просто гола політика, просто гола революція, вона не може бути успішною моделлю для наслідування іншими. Все ж таки людям також важлива і економіка, і реформи, і проєвропейська, цивілізована, демократична, реформована, успішно, з гарним рівнем життя Україна. Це буде дуже гарний магніт для інших пострадянських республік і насамперед Білорусі. І саме Україна може криголам повести їх в Європу. Наколькі доўгі шлях до Європи для постсоветских країнаў? Відаць, адзін он у Молдовы, другі у Грузії, третій у Україні. Детонатором Евромайдану стала, і нагадаю ще раз нашим глядачам, адмова українських уладаў під ціском Москвы. Адбылася эта адмова падпісаць пагадненне аб асацыяцыі з Еўразвязам год таму у Вільні. Але прага да іншага еўрапейскага ўзроўню стыля жыцця з еўрапейскімі каштоўнасцямі дэмакратычнымі была магутным рухавіком пратэстаў. І, канешне, тое, пра што зараз Ростислав вы казалі, што вынік паспяховасці рэформаў будзе, верагодна, мець вялікае значэнне для суседзяў. Але ўсё ж такі пастае пытанне, наколькі вялікае. Беларускія суседзі — это і Літва, і Латвія, і Польша, з якімі мы мяжуем. Вось там як бы прыклад ёсць. Але які яго вынік? Вось як бы вы адказалі, Валер, на гэтае пытанне? Украінскі прыклад і поспехі. Ці Украіна ўсё ж такі сапраўды для нас прыклад, напрыклад, а Літва не? Для Беларусі і Польшча прыклад, там у нас вялікія сувязі гістарычныя, Літва, безумоўна. Ну, але мы патрапілі ў такую спецыфічную пастку саўковасці і як бы рухаліся в іншым кірунку. Украіна сабе абрала якраз польскі прыклад і літоўскі і ажыццяўляе яго. Ці будзе Беларусі гэта рабіць? Безумоўна будзе, але пасля Лукашэнкі, я думаю, так. Таксама пойдзе і за Украінай, і за Польшчай. Еўрапейскі звяз. У нас каштоўнасці аднолькавыя былі стагоддзямі. У Еўропе Беларусь была. Юрый, якія вось пагрозы для будучай дэмакратычнага выбару Беларусі нясе сітуацыя ва ўкраіне? І якія плюсы з этого могуць быць? Ну, я бы сказал, что это уже украинский досвід оказывая, ну, я бы сказал, все ж таки негативный худший уплыв на сённяшнюю палітычную ситуацию, потому что, коли брать реакцию громадства, ну, скажем, у большасці, то громадство, в принципе, спалохалася. Причем яно разглядае як бы Майдан і вайну як бы одно целое, як один процесс, где одна фаза перайшла в іншую. Вот як бы революция, что называется, чревата знешней агрессией, чревата аннексией. Вот. И тому, я думаю, что, до речі, многие из этих отказов, яны тым и тлумачатся вот такой реакцией: о, не, нам такое не треба. Это не значит, что белорусы вечно так будут реагировать. Вот. Але, до речі, вот мне, так сказать, я в певному сенсі по-доброму зайздрощу вот тому, що зараз сказав Ростислав, тому що це сапраўды розныя культурныя коды. Вот, ведаеце, ну, калі мы вот объективно поглядим на украинскую ситуацию, вы не крыўдуйте на меня, Ростислав, але быў 4-й год, да, пришел оранжевый урад. Тады не было ніякай рускай агрэсіі. Ну, вынікі вядомыя. Урэшце рэшт, ёсць вынікі 23 гадоў кіравання, так бы мовіць, ну, незалежнага існавання, дзе карупцыя была не таму, што там быў кепскі Кучма, кепскі Краўчук, а таму, што, ну, вот была тканіна, такая тканіна сацыяльнага жыцця. Да і зараз можна сказаць, ну, уже колькі прайшло, паўгады, якія рэформы зрабіў урад Яцэнюка. Не, так я кажу,
Ростислав, так тым не менш я вам зайздрошчу, потому что вера, калі ёсць вера, вера ламае ўсё, вера будуе ўсё. І калі у нацыі ёсць вера, то яна можа прайсці ўсе гэтыя цяжкасці. Урэшце рэшт, все калісьці пачынаецца ў першы раз. Але я кажу, можа быць, так сказаць, беларускімі вачыма, што як бы тренды не подтверждают, что так будет. Ведаеце, просто дзеля наших глядачів, які реформи зробив за цей час? Просто тут важливий момент. Річ у тім, що не будемо забувати, що Україна зараз стала об'єктом агресії з боку Росії. Був анексований Крим, іде війна, неприкрита агресія на сході України. І фактично зараз можна сказати, що українці там мало що поки що виходить ще в плані конкретних результатів, особливо в економіці. Але не будемо забувати, що Україна на сході, і на Майдані, і на сході України, на Донбасі протистоїть, не тільки за себе бореться, а вона бореться і за білорусів, і за грузинів, і за азербайджанців, і за всіх. Тобто ми насправді захищаємо, Україна – це форпост, протистояння, стримування Росії, тому що якщо тут вийде з Україною, яка велика, друга була пострадянська республіка за потенціалом, за армією, за всім, якщо вона впаде, тоді всі решта це просто доміно буде. Ви згодні з таким відказом, Ростислав, що це саме головне кшталту коштовності всех этого периода, не особные реформы, скажем, там, полиции, суддів, люстрации, а менавіта вот это падзея, якая адбываецца. Пакуль ідзе як бы не в працэс фармавання, а дэфармавання, дэфармацыі Савецкага Союза, да распад працягвае, таму што 23 гады тому назад не паспелі гэта разбурыць. Яно засталося і ў менталітэце, і ў кіроўных элітах, і ў галавах, самае галоўнае, у Расіі. І зараз Украіна яго даразвальвае. Гэта ў значнай ступені, конечно, не толькі пытанне развалу, але і арганічнага працэсу. Я бы сказаў пра нешта іншае. Я бы сказаў, што калі ў 48-м годзе Конрад Аденауэр і Людвік Эрхард пачалі рэформу ў Нямецчыне, то яны яе пачалі ў заходняй Нямецчыне. Там быў не частка аб'ёмам з Донбас, а паўкраіны была тая самая чырвоная армія, якая стаяла там. Але Эрхард і Аденауэр не казалі, так як мы зробім рэформы, вон рускія стаять. У нас війна. Реформи Німеччина б не стала на ноги, якби не підтримка США, Британії, інших країн Заходу, план Маршала. Ерхард не робив все ж таки реформи во Сходній Німеччині. Це некоректне порівняння. І допомоги були інші результати. Але ведаєте, все ж таки ми говоримо про Білорусь зараз ситуацію. Ось з таким питанням, де Білорусі просто буде лепше? У європейських структурах, у Європейському зв'язі, ці у Євразійському, у Союзі з Росією. От просто питання вельми чорно-біле ми задали на вулицях, знов таки, Менська і Бобруйська. Де Білорусі було б лепше? У Союзі з Росією чи з Єврозв'язом? З Росією. Я думаю, що з Росією. Но не с евро. Чему? Ну, мы как-то еще старые люди были привыкшие жить вместе с Россией при Советском Союзе. Я поэтому считаю, что мы сейчас бы нам с ними неплохо было. Только в союзе с Россией. Я люблю Россию. Мне хорошо жилось при Советском Союзе. Для меня это, ну как хорошо. Я работала много. И работаю сейчас. Но это была одна большая семья. В союзе с Россией. Чему? Просто. Я так считаю. Зараз не в России. Не в составе России. Тому что, наколькі я памятаю, пачатку 90-х годов была такая змова, что вот мы вось повинны быть в составе России. Это не здарылася, то, наверное, может наше руководство глядеть в другую сторону. Нельзя, конечно, и забывать и о том, что мы Европа, в центре Европы. Я думаю, что на сегодняшний день политика нашего руководства абсолютно верна, что мы поддерживаем дружбу и с Россией, и с Европой. Вообще, я бы хотел, чтобы Беларусь оставалась таким нейтральной территорией, которая была бы не с Россией и не с Европой, а своего рода такое центральное независимое государство. Россия – это Азия и Усход, а Европа – это развитие и Заход. Ну, ведаете, хочется быть цивилизованным человеком, хочется развиваться. Ну, вот и все. Тому я за Европу. Магчыма, гістарычна так склалася, што мы бліжэй да Еўропы, хаця Расія гэта нашы сябры, браты. Ну, трэба неяк развівацца. Трэба ісці ўперад у еўразвязе, да. С Россией, я думаю. Почему? Не знаю, потому что я там живу сейчас. С Европой, мне кажется, черт, не знаю. Интеграция с Россией, но не с Европой. С Европой торговать можно, но так
по-умному. Вот так, в двух словах. Россия наш давний партнер. Ну а Европа немножко начинает крутить непонятно что. Мы же были изначально с Россией, и исторически все это княжество Литовское, все это Речь Посполитая, вся эта ерунда. А Европа, а что мы с Европой? Мы никто с Европой. Ну, я думаю, союз с Европой. Ну, все-таки Европа, все равняются ей. Это уровень, это, скажем, единая валюта. Я думаю, что нам лепше самостойными быть. И дружить и с Россией, и Европой. Ось такі адказы, які груба можна падзяліць на две групы, калі згадаць першае пытанне, стабільнасць, это больш з Расіяй, а перамены это больш з Европай, але тым сітуацыя не вычерпваецца. Вось, Юрый, на што бы вы як бы адказалі сённяшні адказ? Наколькі украінскі фактор уплывае на гэтыя адказы? Ну, украинский фактор уплывае. Украинский фактор даволі моцна уплывае. Это показваюць і сацыялагічныя пытанні. В выніку як бы еўрапейскі вектор як бы зменшыўся, а расійскі пайшоў вверх. Але не нашмат. І я вот памятаю паводле апытанняў, дзесьці чэрвень быў максімумам прарасійскім, а потым пайшло ўсё ж такі ўніз. Так што паўплывала, зразумела, але варта сказаць, што вот этот, скажем так, праеўрапейскі чыннік, ён зменшыўся, но зменшыўся не да нуля. То есть вот існуе некае ядро, дзесьці чвэрць насельніцтва, якое за Еўропу. Ну, может быть, не все из них готовы там идти на Майдан, готовы там кидаться под кули, але в этом сенсе можно сказать, что вот по Хантингтону Беларусь в певном сенсе такая расколотая краина. То есть великие частки насельніцтва як бы геополітычна глядять у розныя бакі. Валер, вы все ж таки живете у Менску и сустракаецеся в розных колах с разными людьми. Скажите, а вот по вашему адчуванню, у колах улады ситуацию в Украине узмацнили недовер до России, повысили довер до Европы? Ну, безумоўна, узмацнілі недавер да Расіі. Гэта немагчыма не заўважыць па дзеяннях Лукашэнкі, па ягонай рыторыцы. Ён вельмі асцярожна віляе, але бачна, як ён асцерагаецца, як ён спрабуе выйсці з той пасткі, ён сам себе загнаў. Тое самае іншае. Хаця, ну, і некаторыя чыноўнікі... А іншым дазваляецца это рабіць? Ну, вот, можа, яшчэ Макею, скажем так. Ну, плюс прыязджаюць чыноўнікі з Европы, нейкі дыялог. Ён зноў спрабуе, як у 8-м годзе, наладзіць такі лёгкі дыялог з Европы як альтэрнатыву Расіі. Тады ён не прызнаў эту агрэсію ў Грузіі, зараз ва Ўкраіне. Так это выглядае з пункту гледжання Києва. Просто коли ставить питання руба, Європа або Росія, це людей трошки збиває, тому що, ну ясно, є економічні інтереси, є історія, є культура, є мова, ясно, що... Ви думаєте, що так навіть питання? Ні, я маю на увазі, що люди часом сприймають цей або Європа, або Росія. Насправді, подивимося на Фінляндію, це Європа, Європейський Союз, але вона має дуже гарні, близькі економічні традиційні стосунки з Радянським Союзом. Ну що ж, це вельми хороша, Ростислав, заувага, що або, махчима, не самая лепшая постановка питання, особливо, коли ми говоримо про питання, зв'язані з життям, з політикою і з рішеннями, які приймаються у складаній ситуації. А наприкінці я запрошую наших глядачів знову у Київ, але вже в наші дні, ось як 21 листопада сьогодні там відзначали годовину Евромайдану. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Украина платит высокую цену за свой выбор. Знакомитый французский политик, философ, науковец Алексіс де Токвіль казав, що той, хто шукає у свободі що-небудь інше, крім її самої, створений для рабства. Свобода коштує дорого. У Білорусі за її особистою несвободою платять політв'язні. Игорь Оленевич, Евген Васькович, Миколай Дядок, Эдуард Лобов, Василий Парфянков,
Артём Прокопенко, Мікола Статкевич. Разам яны правялі за кратамі 25 гадоў, 8 месяцаў і 4 дні. Іх імёны, іх лёсы, кантэкст іх падзеяў, пра якія мы думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.